Добрый дзень. Я Марцін Пугач з Беларусі. Памятаеце мяне? Я быў прызёрам конкурсу ў мінулым годзе. Атрымаў прыгаджэнны дыплом лаўрэата за першае месца ў катэгорыі графіка, а таксама спецыяльную ўзнагароду ад Анны Шэрбы і Гжэгаджа Гвадэры. Дзякуй вам яшчэ раз. Як вы памятаеце, на жаль, я не змог прыехаць на сёлетні фестываль і ўсё прапусціў. Але мару прыехаць на наступны. Спадзяюся, гэтым разам усё атрымаецца. Так, я працягваю займацца ў студыі «Залаты птах» з Юліяй Владзіміровнай. Таксама я часта малюю дома. На дні народзінах сваіх блізкіх ці сяброў я раблю ім штосьці ўласнымі рукамі. Паштоўкі, партрэты, малюнкі ці фігуркі жывёл. Я лічу, што калі робіш падарунак уласнымі рукамі, ён становіцца больш асаблівым і каштоўным. Аднойчы для сваёй сяброўкі я нават зрабіў настольную гульню. Нашы сябры з Польшы падарылі нам гульню «Сон». На жаль, у Беларусі яе пакуль няма. І я зрабіў свой варыянт, намаляваўшы усе сны і з дапамогай сваіх бацькоў раздрукаваў гэтыя карткі і правілы да гульні. Ёй вельмі спадабалася. Часам я малюю персанажаў з фільмаў ці любімых кніг, асабліва, калі ў іх няма ілюстрацый. Аднойчы мне спадабалася кніга вершаў пра герояў беларускай міфалогіі, але малюнкаў у ёй амаль не было, таму я проста ўзяў і намаляваў усіх персанажаў. Цікавы факт? Ну хіба тое, што я зусім не спадзяваўся на перамогу, а ў выніку заняў нават першае месца. А яшчэ было вельмі нечакана і прыемна пабачыць сваё фота і гісторыю ў газеце «Шчэцінскі кур'ер». Цяпер захоўваем яе як каштоўны сувенір. Так, я лічу, мастацтва можа быць шляхам да шчасця. Бо калі я малюю, я перадаю на лісце ўсю сваю фантазію, усе свае эмоцыі. Яно дапамагае мне не сумаваць, калі я сумую, і падзяліцца радасцю, калі я шчаслівы. Шчасце бачыць усмешку на твары мамы, калі я дарую ёй партрэт, а можна проста заўважаць нешта прыгожае і маляваць гэта разам. Я б хацеў перадаць астатнім удзельнікам усяго найлепшага, радасці, натхнення, цікавых сюжэтаў і перамог. Але галоўнае, каб яны не засмучаліся, калі не перамаглі. Таму што маляваць трэба не дзеля перамогі, а дзеля таго, каб дзяліцца сваім светам з іншымі.